спубліканскі дыктант дзень народнага адзінства пройдзе ў вН краіны яго будуць пісаць 16 верасня на пярэдадні падзеі а паўдзельнічаць у дыктоўцы у першую чаргу прапануюць першакурснікам Аднак далучыцца да праекта зможа любы слухач педагогі кіраўніцтва установы акрамя таго напісаць дыктоўкі будзе прапанавана ўсім ахвотным мерапрыемства занесена ў план па правядзенні месяца першакурсніка і тыдня патраычнай адукацыі ў вышэйшых школах краіны на прадыктуюць праз онлайн-трансляцыю мерапрыемства арганізуюць на базе вышэйшых навучальных устаноў як і раней ён будзе прысвечаны тэме патрыятызму уз'яднанню краіны і пытанням гістарычнай памяці зачаттае тэкст на беларускай мове па традыцыі прадстаўнік саюза журналістаў альбо саюза пісьменнікаў беларусі у Дык толк у яе ўдзельнікі правяраюцца самастойна. Рэсубліканскі дыктант пройдзе сёлета ў трэці раз. Як падкрэсліваецца арганізатарамі, мерапрыемства важны для таго, каб кожны жыхар Беларусі, асабліва моладзь, разумела важнасць і значна з дня народнага адзінства і яго гістарычную ролю.